Экономика, демография, внутренняя и внешняя политика, социальная оборона, охова здоровья и праца, национальная мова и культура, коррупция. Гэтыя ды іншыя тэмы абмяркоўваем разам з удзельнікамі выбарчых дэбатаў на Белсаце. У дэбатах возьмуць удзел вядомыя беларускія эксперты, але перадусім кандыдаты ў дэпутаты, якія балатуюцца на выбарах 11 верасня. У студыі разам з намі прадстаўнікі палітычных партыяў і незалежныя кандыдаты, апаненты Аляксандра Лукашэнкі і тыя, хто дэкларуе падтрыманне афіцыйнага курсу цяперашніх уладаў Беларусі. Выбары 2016. Дэбаты. Одна з самых важных прэм'ераў восені. Ужо з 2 верасня адразу пасля аб'ектыву. Не прапусціце!